Радыё Радакс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радакс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябра. Беларусам было наканавана жыць па суседству з вялікім і агрэсіўным суседам Расіяй. З гістарычнага пункту гледжання такі лёс робіцца вялікім выпрабаваннем. Нацыя становіцца перад выбарам быць інкарпараванай у імперыю, стаўшы ейнай часткай, альбо змагацца за сваю палітычную незалежнасць, за тое, каб быць асобнай адзінкай на мапе свету. Для пачатку давайте разбярэм, што такое імперыя. І тады адкажам на пытанні, ці ёсць Расія імперыяй, ці доўга ёй засталося існаваць у такой якасці і як для нас, беларусаў, добра ці дрэнна быць з Расіяй. Па класічным вызначэнні імперыя гэта дзяржава, якая ўключае ў сябе мноства этнасаў і народнасцяў, якія не маюць палітычнай суб'ектнасці, альбо яна моцна абмежаваная, і пры гэтым тая дзяржава кіруецца з адзінага цэнтра. З гледзяшча насельніцтва метраполіі, так бы мовіць, хартленда імперыі, ёсць мы, магутныя і развітыя, а ёсць суседнія нацыі, якія мусяць нам падпарадкоўвацца, таму што мы магутныя і развітыя, а яны маленькія і слабыя. Мы рулім імі па праву моцнага, а яшчэ, калі мы іх не падамнем пад сябе, іх падамнуць і скарыстаюць супраць нас нашыя ворагі. А з гледзяшча ж усіх народаў, якія атачаюць імперыю, гэта проста вялікая агрэсіўная машына, якая хоча нас заваяваць і зрабіць падобнымі на сябе. То бок, нейкі вялікі цар вялікай дзяржавы вырашыў, што яму мала зямлі, то ён прыходзіць і сілай забірае сабе яшчэ болей, а насельніцтва робіць сваімі падданымі. Я лічу, гэта вельмі важна разумець. У метраполіі карэннага насельніцтва імперыі і яе калоній два вельмі розныя пункты погляды на тое, дзе яны жывуць, хаця фармальна дзяржава адна. Імперыі таксама значна адрозніваюцца адна ад другой. Яны могуць быць розных палітычных рэжымаў, аўтарытарныя, манархічныя ці нават дэмакратычныя. Могуць быць афарбаваныя ў розныя палітычныя ідэалогіі, камунізм, фашызм, тэакратыя, могуць па-рознаму ставіцца да падначаленага насельніцтва. Да прыкладу, ёсць імперыі, якія уніфікуюць нацыянальную ідэнтычнасць сваіх падданых, імкнучыся максімальна гамагенізаваць усё насельніцтва, прывесці яго, так бы мовіць, да адзінага назоўніка. Гэта сучасны Кітай і Турцыя. Ёсць імперыі, што дазвалялі высокую ступень этнакультурнай аўтаноміі. Брытанская імперыя, Асманская імперыя. Ёсць тыя, хто спрабаваў шукаць пэўную залатую сярэдзіну. Але ёсць галоўныя рысы, якія лучаць усе імперыі між сабой. Я б пералічыў 4. Першае. Экстэнсіўнае развіццё замест інтэнсіўнага. Імперыя развіваецца не столькі за кошт паляпшэння таго рэсурсу, які ўжо мае, чалавечага, тэхналагічнага, не за кошт засваення ўжо існуючых тэрыторый, а за кошт захопу ўсё новых і новых рэсурсаў і тэрыторый. Адсюль лагічна выцякае другая агульная рыса ўсіх імперый – перманентная вайна. Імперыя не можа жыць у міры, бо экстэнсіўны шлях развіцця патрабуе для выраўнівання канкурэнтнай перавагі з іншымі геапалітычнымі гульцамі, як я ўжо сказаў, рэсурсаў. Гэта значыцца, трэба болей людзей, салдатаў для новых войнаў, болей сталі, вугля, электрычнасці, нафты, усяго болей, бо вайна гэта затратна, а любы перыяд міру ў імперыі гэта ўсяго толькі падрыхтоўка да новай вайны. Менавіта па гэтай прычыне мадэрнізацыя робіцца ахілесавай пятою імперыі. Яны не могуць правесці яе з апорай на свае ўласныя рэсурсы, а яшчэ з-за недасканаласці дзяржаўнага апарату. І вельмі часта імперыі абрынаюцца якраз у той самы момант, калі спрабуюць зрабіць гэты мадэрнізацыйны скачок наперад. Якраз у той момант, калі спрабуюць пераадолець стагнацыю. Так абрынуліся, да прыкладу, Асманская імперыя на пачатку 20-га стагоддзя пасля рэвалюцыі младатуркаў і Савецкі Саюз, калі паспрабаваў мадэрнізавацца праз перабудову. Трэцяе. Стварэнне новай парасонавай ідэнтычнасці. Як правіла, імперыя не мае мажлівасці хутка сцерці ідэнтычнасць усіх падначаленых ёю народаў. Гэтая задача адкладаецца на доўгатэрміновы трэк. А пакуль з мэтай кансалідацыі ствараецца новы ідэнтычнасны канструкт, які мог бы аб'яднаць усіх. Вельмі добра гэта бачна на прыкладзе сённяшняй Расіі. Там жа нікому не забараняюць называцца татарынам, альбо башкірам, альбо дагестанцам, але, будучы імі, большасць гэтых людзей усё роўна кажуць пра сябе «мы рускія».
Аналагічна і ў брытанскай імперыі былі індусы, былі сікхі, былі шатландцы і ўласна ангельцы, але ўсе яны лічылі сябе, ну прынамсі Лондан хацеў, каб лічылі, падданымі брытанскай кароны. Без няспыннага інтэнсіўнага прамоўшана гэтай парасонавай ідэнтычнасці любая імперыя досыць хутка рассыплецца. Чацвёртае. Сістэмны ўнутраны гвалт. Няцяжка зразумець, што такі лад кіравання заўсёды будзе спараджаць незадаволенасць. Імперія прыводзіць да каласальнай канцэнтрацыі рэсурсаў, грошаў, каштоўнасцяў, статуснага капітала ў ключавых кропках. Гэтая канцэнтрацыя спараджае неабходнасць геныя рэсурсы ахоўваць, а таксама душыць тых, хто патрабуе іх пераразмеркавання. Вось зараз усе захапляюцца Венай, сталіца мастацтва, храмы, архітэктура, музеі, ну, сапраўды прыгажосць, не апісаць словамі. Вось толькі забываюцца, што ўся гэтая прыгажосць стала мажлівай толькі таму, што вынікі працы мільёнаў сялян і працоўных дзесяцігоддзямі адбіраліся ў іх праз падаткі, штрафы, павіннасці і эканамічны прымус. І толькі тады стала мажлівым сканцэнтраваць велізарныя капіталы менавіта ў сталіцы і тады стварыць усю гэтую прыгажосць. Забываюцца, што прама з гэтых прыгожых вуліц выходзілі афіцэры, якія вешалі і расстрэльвалі украінцаў, чэхаў, славакаў, што спрабавалі адваяваць больш правоў для сваіх народаў у часы аўстра-венгерскай імперыі, што пакуль заможныя жыхары Вены жылі ў раскошы і маглі атрымоўваць асалоду ад высокага мастацтва, іхнія суайчыннікі непрывілеяваных нацыянальнасцяў паміралі ў 30 год ад цяжкой працы і вылечных хваробаў. І вядома, імперыя гэта заўсёды палітычны суб'ект, сабраны з лапікаў, з гвалтоўна далучаных народаў, непадобных адзін на аднаго і пагатоў непадобных на народ-заваёўнік. І ў іх асяроддзі заўсёды будзе адбывацца пэўнае абражэнне, імкненне да незалежнасці і свабоды, якое будзе абвастрацца з кожным эканамічным крызісам у імперыі. Таму імперыя заўсёды ёсць генератарам гвалту. Гвалт – гэта цэмент, які мацуе ўвесь імперскі будынак. Як вы самі можаце пабачыць, Расія мае ўсе прызнакі імперыі. І найболей цікавае ў ёй тое, што яна ў сваім дзяржаўным шляху прайшла розныя типы палітычных рэжымаў. Феадальная манархія, абсалютная манархія, потым сацыялістычная дзяржава, ліберальная дэмакратыя, аўтарытарная дзяржава. І пры кожным з палітычных рэжымаў Расія заставалася імперыяй. Хоць манархічная, хоць ліберальная, хоць пры камуністах, хоць пры Пуціне, яна праводзіла адную і тую ж замежную палітыку. Хаця афіцыйна расійская імперыя была абвешчаная Пятром I толькі ў 1721 годзе, імперская палітыка пачала праводзіцца Масковіяй, як толькі для гэтага была сабраная дастатковая колькасць рэсурсаў. Змянялася толькі ідэалагічна-палітычная форма. Імперская сутнасць, стрыжань у Расіі заставаўся той самы, што мы акрэслілі ў 4 пунктах вышэй. Кожны этап развіцця Расіі як імперыі сканчаўся ейным развалам з наступным адраджэннем ужо ў новым палітычным рэжыме, у абноўленай форме. Феадальная манархія, якая панавала ў Масковіі да смутнага часу, ужо была значна больш цэнтралізаванай, чым у еўрапейскіх краінах. Пасля крызісу і развалу Масковіі ў перыяд смутнага часу 1598-1618 гадоў яна пачала імкліва пераўтварацца ў абсалютную монархію. Цалкам гэты працэс аформіўся пры Пятры I. Абсалютысцкае кіраванне дынастыі Раманавых скончылася лютаўскай рэвалюцыяй 1917 года. Аднак нованароджаная дэмакратычная рэспубліка ў Масковіі пражыла нядоўга. Яна была адрынутая насельніцтвам і палітычнымі інстытутамі як чужая для Расіі форма кіравання. І пасля кастрычніцкага перавароту і перамогі бальшавікоў у грамадзянскай вайне Расія вярнулася на знаёмыя рэйкі і стала таталітарнай сацыялістычнай дзяржавай, імперскую сутнасць якой даказваць, думаю, нікому не трэба. Развал СССР прывёў да тэрытарыяльнага памяншэння імперыі. Усе краіны сацыялістычнага лагера сталі самастойнымі дзяржавамі і абралі еўрапейскі ліберальна-дэмакратычны шлях развіцця. Тое самае зрабіла частка савецкіх рэспублік. А частка з шэрагу прычын, эканамічная слабасць, ментальная блізасць з расійскім кіраўніцтвам, засталася, хоць і фармальна незалежнымі, у сферы ўплыву Масквы. І вось тут вельмі важны момант. Ад выхаду Расіі са складу СССР да прыходу да ўлады Пуціна гэта лічыцца ліберальнае дзесяцігоддзе, калі краіна сапраўды па шэрагу прызнакаў была падобная на дэмакратыі Захаду, Расія працягвала імперскую палітыку.
Расійскае кіраўніцтва па-ранейшаму імкнулася захаваць уплыў на постсавецкай прасторы, асабліва на Каўказе, улазячы ва ўсе мажлівыя ўзброеныя канфлікты з тым, каб гарантаваць там свае імперскія інтарэсы, вайскова-палітычнае і эканамічнае, а таксама культурнае дамінаванне. А пасля выкарыстоўваць гэтыя замарожаныя канфлікты як сродак ціску на маладыя незалежныя рэспублікі. Вайна ў паўднёвай Асетіі 1991-1992 гадоў. Вайна ў Абхазіі 92-93. Першая Нагорна-Карабахская вайна 88-94 гады. Вайна ў Прыдністроўі 1992 годзе. Ва ўсіх гэтых канфліктах Расія імкнулася забяспечыць сваю сферу ўплыву, падтрымліваючы той бок, які ім быў выгадны, а часам і абодва бакі, каб саслабіць незалежныя рэспублікі. То бок Савецкага Саюзу ўжо не было, але ліберальная дэмакратычная Расія працягвала паводзіць сябе як Савецкі Саюз. Калі Чачэнская рэспубліка Ічкерыя ў 1994 годзе ўжо пасля развалу СССР паспрабавала абвесціць незалежнасць ад Расіі, тая адказала ўводам войскаў і каўровымі бамбардзіроўкамі. У 96-м ударам ракеты з расійскага вынішчальніка быў забіты абраны прэзідэнт Чачэнскай рэспублікі Ічкерыя Джахар Дудаеў. Падчас канстытуцыйнага крызісу Расія падтрымала Лукашэнку, які здзейсніў канстытуцыйны пераварот, каб застацца ва ўладзе. У 2004 годзе, падкрэслю, 2004 год, задоўга да першай вайны з Украінай, ФСБ атруціла праеўрапейскага кандыдата ў прэзідэнты Украіны Віктара Юшчанку. Для гэтага была скарыстаная атрута дыяксін. То бок, нават калі Расія была эканамічна слабая, нават калі яна афіцыйна абвесціла сябе ліберальнай дэмакратыяй, нават у часы найбольшага сяброўства з Еўропай і ЗША, з відавочнай знешнепалітычнай арыентацыяй на захад Расія працягвала паводзіць сябе як імперыя. Ну а з прыходам да ўлады Пуціна пачалося імклівае перараджэнне Расіі ў аўтарытарную дзяржаву, дыктатуру, якой яна і з'яўляецца сёння. І зараз, вядома, праводзіць тую самую палітыку, што і заўсёды. Такім чынам, мы бачым у гісторыі Расіі абсалютна выразную цыклічнасць. Спачатку паступовае ўзмацненне і захоп новых рэсурсаў. Потым непаспяховая вайна, якая вядзе да развалу і смуты. Пасля узраджэнне і зноў узмацнення. На энтузіязме ад атрыманай моцы пачынаецца чарговая непаспяховая вайна, ну і далей па коле. Зараз мы назіраем пераход са стадыі ўзмацнення ў стадыю развала і смуты. А дакладней, самы пачатак працэсу развала. Расія пачала вар'яцкую вайну з Украінай, якая і прывядзе да чарговага калапсу расійскай імперыі. Аб гэтым гавораць у першую чаргу макраэканамічныя паказчыкі. Рост ВУП, валавага унутранага прадукту, на 2026 год чакаецца на ўзроўні 1%. Траты на вайсковы сектар складаюць да 8% ВУП, а выплаты пад дзярждоўгу на 26 складуць 15% ВУП. Дэфіцыт бюджэта РФ на першыя 5 месяцаў 26 года склаў 2,6% ВУП. Гэта значыць, што дзяржава выдаткавала на 2,6% болей, чым было прадугледжана на гэты перыяд. У РФ каласальны недахоп працоўнай сілы. Як паведамляе агенцтва Bloomberg, Расіі для ўзнаўлення баланса на рынку працы не хапае 1,5 мільёнаў працоўных. Асабліва адчуваецца недахоп працоўнай сілы ў высокатэхналагічных сферах. Па падліках праваабаронцаў, з 2022 года Расія пакінула ад 800 тысяч да 1,5 мільёнаў чалавек, а грамадная колькасць з іх – гэта маладыя здаровыя мужчыны, якія збеглі ад мабілізацыі. Кожны з іх, з эканамічнага гледзяшча, гэта нествораны прадукт, незаплочаныя падаткі, некупленыя на рынку тавары і паслугі. Акрамя таго, Украіна давяла колькасць расійскіх акупантаў, што яна вынішчае да 30 тысяч на месяц. Гэта каласальная растрата чалавечага і эканамічнага патэнцыялу. Аграмаднае значэнне маюць санкцыі. Акрамя ўсім вядомых тэхналагічных і нафтавых абмежаванняў, у заходніх банках замарожана 300 мільярдаў расійскіх рэзерваў. Але галоўнае на сённяшні дзень, калі я записываю гэты падкаст, гэта паліўны крызіс у Расіі ў выніку удараў Украіны па расійскіх НПЗ. Паліва ў шэрагу з электрычнасцю – гэта кроў эканомікі. Няма паліва, няма руху транспарта, няма абмену таварамі, немажліва сабраць ураджай. І чым менш вырабляецца паліва, тым больш растуць кошты на яго. А дарагое паліва аўтаматычна ўздымае кошты на ўсе астатнія тавары, бо кошт бензіна і керасіна ён закладзены ў вытворчасць літаральна ўсяго, ад смартфона да пячэння. А высокія
кошты ў крамах гэта прямы шлях да сацыяльных пратэстаў. Усе эксперты ў адзін голас кажуць, што сітуацыя ў Расіі будзе толькі пагаршацца. Следам за эканамічнымі праблемамі да імперыі традыцыйна прыходзяць праблемы палітычныя. Прынцыпам кіравання Расіі, па якім яна сшывала лапікі-кавалкі агромнага кантыненту, быў прамы і ўскосны подкуп нацыянальных эліт рэспублік, што ў яе ўваходзяць. Масква гаворыць рэгіёнам: мы вам даем усю паўнату ўлады на вашым надзеле зямлі, падтрымку, заробкі, мажлівасць узбагачацца карупцыйным шляхам на сваёй нацыянальнай дзелянцы, будь то Татарстан, Дагестан ці Дальні ўсход. А вы нам 100% палітычную лаяльнасць, падаткі і рэсурсы. Калі ў Маскве не будзе грошаў на подкуп нацыянальных элітаў, на падаўжэнне гэтага кантракту, гэтая схема пачне абрынацца, і мы пабачым узнікненне ў Расіі сепаратысцкіх рухаў, прама ці ўскосна падтрыманых мясцовымі элітамі. Гэта і будзе завяршальная стадыя распаду імперыі. З вялікай доляй верагоднасці яна будзе суправаджацца серыяй вайсковых канфліктаў на тэрыторыі Расіі. Але сярод беларусаў па-ранейшаму шмат людзей, якія лічаць, што беларусы мусяць быць з Расіяй, сябраваць з Расіяй, не злаваць Расію, быць расійскім хаўруснікам, трымацца Расіі заўсёды і паўсюль. Што ж, давайце ўзважым аб'ектыўна. Можа, ад такога хаўрусніцтва у нас ёсць плюсы? Якія могуць быць выгоды беларусаў ад такога сяброўства? Ну, па-першае, імперыя – гэта заўсёды канцэнтрацыя рэсурсаў у метраполіі. Вялізная колькасць капіталаў дазваляе праводзіць пэўную мадэрнізацыю і паскараць прагрэс. І сапраўды, не можна адмаўляць, што ў той жа Маскве, ну і можа яшчэ ў 2-3 расійскіх гарадах заробкі вышэйшыя, а тэхналогіі больш прасунутыя ў параўнанні з Мінскам. Можна супрацоўнічаць яшчэ з імперскімі кампаніямі, якія будуць у цябе інвеставаць і дзяліцца тэхналогіямі. Такім чынам мы, сябруючы з імперыяй, будзем атрымоўваць такія-сякія крохі з мадэрнізацыйнага стала. Другі плюс – гэта далучанасць да культуры, больш маштабнай, чым твая. Так, на беларускай мове размаўляю добра калі 9 мільёнаў, а на расійскай каля 150 мільёнаў. Гэта значыць болей літаратуры, фільмаў, шырэйшыя культурныя, акадэмічныя і адукацыйныя мажлівасці. Трэцяе – абароненасць. Паколькі ты фармальна ці нефармальна частка імперыі, то лічыцца, што яны могуць абараняць цябе ад гіпатэтычных пагрозаў. Гэта, дарэчы, часты аргумент пра расійскіх беларусаў. Вось, маўляў, калі на нас нападзе Польшча і захоча адабраць заходнюю Беларусь, Расія ёй не дазволіць. І толькі таму у нас тэрытарыяльная цэласнасць, што нас абараняе ядерная дзяржава. Праўда, тут ёсць два нюансы. Па-першае, еўрапейскія краіны не вялі і не вядуць захопніцкіх войнаў у Еўропе апошнія 81 год. Што, праўда, былі каланіяльныя войны ў Афрыцы і Азіі, аднак тэрытарыяльныя прэтэнзіі да суседзяў у Еўропе ўжо даўно вырашаюцца выключна мірна. Чаго не скажаш пра Расію, якая толькі з 90-го года засвяцілася больш, чым у дзясятку ўзброеных канфліктаў з суседзямі. Па-другое, саюзніцкая рашучасць Расіі пад вялікім пытаннем. У 2020-м, калі адбылася другая вайна за Нагорны Карабах, Расія не прыйшла на дапамогу Арменіі, хаця тая сябра АДКБ. А пра больш далёкіх саюзнікаў і казаць няма чаго. Ужо якімі братамі былі Нікалас Мадура і Аятала Хаменеі. Але калі Амерыка арыштавала першага і ліквідавала другога, Расія абмежавалася з заявамі. А колькі дамоваў аб сумеснай дапамозе было падпісана. А зараз перайдзем да відавочных мінусаў, якія нам нясе сяброўства з імперскай Расіяй. Неабходнасць хадзіць на чужыя войны. Імперыя пашыраецца ў вялікай ступені за кошт таго, што далучае да свайго войска прадстаўнікоў заваяваных народаў і адпраўляе іх на ўжо новыя заваяванні. Так, прынамсі ў тэорыі, адбываецца рост імперыі па экспаненце. Сотні тысяч рэкрутаў беларусаў загінулі на Напалеонаўскай, Крымскай, Каўказскіх войнах, што вяла расійская імперыя. Гэта былі мужчыны, якіх адабралі з вёсак, адарвалі ад сахі, ад станка, кагосьці і ад універсітэцкай лавы. За што яны загінулі? За тое, каб далучыць яшчэ адзін тытул да імені расійскага цара? Паглядзіце, Пуцін заваяваў Чачню напрыканцы нулявых. І адразу ж чачэнцаў сталі масава выграбаць на захопніцкія войны. Спачатку на грузінскую, потым на першую украінскую, потым на другую украінскую. Ён зрабіў чачэнаў сваімі апрычнікамі. На захопленых Расіяй тэрыторыях Донбаса, так званых ДНР і ЛНР, мабілізацыя адбываецца ў першую чаргу. Тамтэйшых маладзёнаў масава гоняць пад украінскія дроны. І зараз мы назіраем тое самае.
Путін страшна цісне на Лукашэнку, каб той правёў мабілізацыю ў Беларусі, і калі не пайшоў на Ўкраіну вайной, то хаця б стварыў на яе маральны ціск. Той супраціўляецца, бо разумее, што вайна гэта смяротная пагроза ягонай уладзе. А Пуціну-то што? Ён пайшоў ва-банк. Маўшы плюшкі ад імперыі, мы атрымаем і ўсе ейныя праклёны. Паколькі імперыя гэта сістэма арганізаванага масавага гвалту, яна непазбежна сутыкаецца з гвалтоўнымі праявамі палітыкі ў адказ. Гэта тэракты і лакальныя ўзброеныя канфлікты. У Расіі, да прыкладу, мусульмане прыгнечаная меншасць. Таму не дзіва, што там існавалі і існуюць ісламскія арганізацыі, якія ставяць сваёй мэтай узброеную барацьбу з Расіяй. Яны чынілі і чыняць тэракты. І чым болей у імперыі прыгнечаных народаў, тым большая верагоднасць гвалтоўных палітычных выступаў. Калі мы будзем часткай імперыі, мы будзем успрымацца як вораг усімі яе ворагамі. А ворагаў у імперыі, як я ўжо сказаў, заўсёды вельмі шмат. І любы крызіс імперыі, палітычны ці эканамічны, аўтаматычна зробіцца нашым крызісам. Нам гэта трэба? Як я ўжо сказаў, імперыя заўсёды стварае парасонавую ідэнтычнасць, якая пакрывае, а ў выпадку з Расіяй і затмівае ўсе астатнія ідэнтычнасці. З пачатку 90-х РФ праводзіць сістэмную палітыку па русіфікацыі нацыянальных рэспублік, скарачае часы роднай мовы ў школах на карысць расійскай, скарачае ўжытак мовы тытульнай нацыі ў публічнай сферы. Тыя, хто будзе выступаць супраць, будуць пакараныя. Жыць у такой імперыі усім, акрамя карэнных рускіх, азначае татальную адмову ад усяго свайго. Табе прыйдзецца прыняць чужую ідэнтычнасць, чужую мову і чужы вобраз думак. Але злая іронія ў тым, што нават калі ты гэта зробіш, табе не гарантуецца прыняцце ў клуб паўнавартасных грамадзян імперыі. Для тых жа расійцаў мы, беларусы, ніколі не будзем сваімі. Колькі я размаўляў з беларусамі, якія працавалі ў Маскве ці буйных расійскіх гарадах, дарэчы, у некаторых з іх менавіта ад гэтага досведу прачыналася беларускасць, расійцы, асабліва масквічы, былі і застануцца шавіністамі. Яны заўсёды адрозняць беларуса ці украінца ад карэннага расійца. Цябе выдасць характэрнае «г», слова «шуфлятка» ці «нерускае» прозвішча. Можаш хоць са скуры вылузвацца, але для расійцаў ты ўсё роўна застанешся бульбашом, чалавекам другога гатунку. І табе аб гэтым пры выпадку нагадаюць, калі ты раптам палічыш сябе роўным з імі. Паглядзіце, як расійцы ставяцца да бурятаў, да каўказцаў, якімі словамі яны іх называюць. А хто выдумаў анекдоты пра чукчаў? Усе, акрамя народу метраполіі, заўсёды будуць там людзьмі другога гатунку. Як бачна з усяго расійскага шляху дзяржаўнага развіцця, дэмакратычныя інстытуты ў Расіі не прыжываюцца. Адсутнасць дэмакратыі – гэта адсутнасць мажлівасці ўплываць на свой лёс. Гэта ж вельмі проста. Калі ты не можаш абіраць свайго кіраўніка, ты даеш уладзе зялёнае святло для любога прайзволу. Цябе будуць саджаць за лайкі і рэпосты. У цябе з кішэні будуць цягнуць падаткі, а потым яшчэ і хабар. Цябе будуць прымушаць падпарадковацца дэбільным законам, а ў давесак яшчэ і скардзіцца на гэта табе будзе забаронена. Бо калі паскардзіўся, станеш экстрэмістам. Свабода слова – неабходная умова для развіцця грамадства. Без голаснай крытыкі не можа быць прагрэса. Усе самыя лепшыя палітфілосафы гэта зразумелі яшчэ ў сярэдзіне 18 стагоддзя, і з тых пор свабода слова стала неад'емнай умовай самых развітых грамадстваў. Расія нам гэтага не дасць, а яшчэ і забярэ тое, што засталося. Дзеля справядлівасці бываюць і дэмакратычныя імперыі, да прыкладу, Рым у апошнія стагоддзі да нашай эры, альбо сённяшнія злучаныя Штаты Амерыкі. Але гэта яўна не пра наш выпадак. Падсумоўваючы, атрымоўваецца, што агулам твая каштоўнасць як чалавечай адзінкі у імперыі ніжэйшая, чым у незалежнай дэмакратычнай дзяржаве. Твая абароненасць як грамадзяніна ніжэйшая. Жыццёвыя мажлівасці ніжэйшыя, якасць жыцця ніжэйшая. Таму адзінай разумнай альтэрнатывай далучэнню да расійскай імперыі я бачу удзел у раўнапраўным саюзе еўрапейскіх народаў, у еўразвязе. Еўразвяз – гэта па сутнасці федэрацыя, якая ідзе да ўсё большай і большай інтэграцыі, пры гэтым пашыраючыся не заваяваннямі, а кансенсусам. Мы ідзем да злучаных штатаў Еўропы. І калі ў кагось яшчэ ёсць сумневы наконт таго, дзе лепей жыць, там ці ў Расіі, проста паглядзіце на накірункі міграцыйных патокаў. У Еўропу, нягледзячы на ўсе санкцыі, штогод едуць дзесяткі тысяч расійцаў. А ў зваротным накірунку хіба толькі турысты,
і дэпартаваныя еўрапейскімі спецслужбамі шпіёны. Галоўнае, што я хацеў бы адзначыць напрыканцы, гэта тое, што мы не мусім аддаваць каму б то ні было права вырашаць за нас будучыню Беларусі. Кожны раз, калі народ самавыдаляецца ад палітыкі, ён атрымоўвае тыранію. І гэты падкаст робіцца ў тым ліку для таго, каб наблізіць еўрапейскую будучыню Беларусі. Калі вам блізкая свабода і дарагая Беларусь, на маім канале вы пачуеце яшчэ болей аб тым, як нам вызваліць сваю краіну. Калі ласка, пастаўце лайк гэтаму падкасту і падпішыцеся на канал, альбо там, дзе слухаеце, альбо па спасылках у апісанні. З вамі быў Мікола Дзедок. Усім добра і крытычнага мыслення.